Добрый день, поважаныя сябры. Вітаю вас усех тут, на этом митингу. И хочу отзначить, что мы переживаем такой час, когда больше и больше людей во всем свете, у Беларуси, так само на просторах былого Советского Союза, разумеют, что российский мордор повинен быть разбураны. Інакш буде війна, інакш буде пригнет, інакш буде колоніалізм. Яшчэ незабавам до гэтага часу, пакуль яны не напали на Украіну, гэтае пытанне так не падымалася. А гісторыя гэтага пытання сягае аж у 19 стагоддзе. І вось тады змагары ў 19 стагоддзі супраць расійскай імперіі выставілі лозунг, галоўны які быў такі: знішчыць турму народаў. Ваявалі супроць турмы народаў. У выніку атрымаўся Савецкі Саюз. Яшчэ большая турма народаў, якая знішчыла дзесяткі мільёнаў людзей. Так атрымалася таму, што пытаннем турмы народаў заняліся самі акупанты, самі расейцы, якія выступалі под выглядам змагароў з гэтай імперіі. Вось чым яно кончылася. Потым, калі ўжо утварылі гэты Савецкі Саюз, барацьба ішла под лозунгам незалежнасці ад Савецкага Саюза, незалежнасці ад Расіі. Змагання ішло ўсе гады, 20-е гады у Беларусі, Польшчы, Украіне, таксама у 30-е гады. І вось пасля вайны, пасля Другой сусветнай вайны, гэтае пытанне стала на парадак дня. Трэба сказаць, што ідэя з'яўляецца асноўнай рухаючай сілай чалавецтва. І вось ідэя, якая ўзнікла ужо пасля вайны, яна сведчыла аб тым, што людзі зразумелі, што пакуль існуе расійскі імперыялізм, пакуль існуе Расія, ніякай свабоды не будзе. Не будзе міру, будзе вайна. І гэта засведчыла гісторыя. У 60-х годах у Беларусі быў моцны падпольны нацыянальны рух. Былі арганізацыі АБМ, аматары беларускага мастацтва, былі арганізацыі, якая называлася «Паддашак». Это арганізацыя мастакоў і культурных людзей. Гэта была арганізацыя ў Акадэміі навук, акадэмічны асяродак. І вось у тым асяроддзі, у 60-х, у 70-х годах узнікла разуменне, што павінна быць не толькі свабода ад Савецкага Саюза, а павінен быць разбураны Савецкі Саюз і павінна быць разбурана Расійская імперія. Гэтыя ідэі былі выяўлены ў самвыдаце. У 60-х, 70-х годах самвыдат распаўсюджваўся ў машынапісных копіях паміж людзей. Людзі это чыталі. І вось гэтыя ідэі у 70-х годах я подсумовал у великой работе, которая называлась «Положение в Беларуси 74 год». И она была написана на российской мове, потому что мерковалось, что будет передадено за мяжу, и там по радио «Вольная Европа», «Голос Америки» будет передадено на весь Советский Союз, как усе от Кавказа до Эстонии, как усе это чули. На жаль, это не удалось сделать. Потому что по тых ідеях, які бы там виказані, треба бути вельми осторожним. Это был расстрел надо без суда. И вот у 1974 году было засведчено, что головная задача перед поневоленными народами – это знищение Российской империи. Что треба действовать разом, не только Прибалтика, Беларусь, Украина, Кавказ, але и Татарстан, и Башкортостан, и Саха, и Удмуртия, и Марий-Эл. Усё про это сказано было в этой работе. Треба было змагаться за знищение империи. Та у той час это были идеи, які могли быть зразумелы только для вельми невеликого кола людей. Потому что вельми великая была российская пропаганда, школа, идеология. И люди не уявляли, что можно быть незалежным, и тем более, что может быть развален российский мордор.
І ось ми дажылі до такого часу, калі масы людзей ужо гэта разумеюць. І гэта, у першую чаргу, гэта дала магчымасць нам зразумець, гэта вайна на Украіне, гэта напад на Украіну, акупацыя Беларусі, і людзі убачылі, што яны нязменныя. Неважно, якія, ці яны хорошыя рускія, ці яны рускія дэмакраты, як толькі яны займаюцца пытаннямі абустройства расійскай імперіі, усё канчаецца імперыялізмам і вайной. Так было з Ельциным, так было з Гайдаром, так было з Леніным, з Сталіным, з усімі, з Керенскім, з усей гэтай публікай. І таму настаў час, калі мы, усе народы усходняй Еўропы, якія не толькі Еўропы, якія ва ўсей Расіі паднявольныя ад буратаў, ад саха, ад чукчаў, якія павінны змагацца за нашу будучыню, за незалежную будучыню. А у гэтым ёсць сэнс толькі тады, калі будзе разборана гэтая арда, калі будзе разборана гэта расійская імперія. І цяпер ёсць такія магчымасці, таму што гэтая арда зайшла ў тупік. Яна не мае ніякой перспектывы, яна фактычна церпіць паражэнне на Украіне. І вось гэты момант трэба скарыстаць. Трэба разумець, што настаў час, які трэба выкарыстаць. Калі ён не будзе скарыстаны, то ён можа быць не скарыстаны ніколі. Якае наша меркаванне на будучыні вольнай Еўропы? Мы разглядаем гэтыя народы як будучыя вольныя народы вольнай Еўропы і вольнай Сібіры. Мы падтрымліваем іх усіх. Мы падтрымліваем чеченцаў, мы падтрымліваем іхную барацьбу. Мы падтрымалі таксама і Джахара Дудаева. Вы ведаеце, што ў час, калі забілі Джахарова Дудаева, у Мінску быў велізарны мітынг і была хвіліна маўчання па героі чеченскага народа. Усе гэтыя народы, якія змагаюцца, не змагаюцца за адну мэту. Наша задача, калі будзе пакананы гэты мордар, утварыць балта-чарнаморскую супольнасць ад Чорнага до Балтыйскага мора, куды будуць уваходзіць і балтыйскія краіны, Украіна і Беларусь, і таксама тыя краіны, якія цяпер змагаюцца за незалежнасць. Гэта Інгрія, гэта Новгарадская рэспубліка, гэта Смаленская рэспубліка, гэта Пскоўская рэспубліка. І гэта не проста нейкія авантурныя меркаванні. Гэтыя рэспублікі ў старажытнасці, яны былі дзяржавамі, яны мелі свае парламенты, яны мелі свае войска, яны мелі свае дыпламатычныя адносіны, сваю валюту, сваю культуру. Усё гэта знішчыў расійскі мордар. Вынішчылі новгарадскі народ амаль, кажуць, да канца. Вось, але тыя новгарадцы, якія яшчэ засталіся, тыя людзі, якія жывуць у гэтых краінах, яны разумеюць вялікую культурную наследства, яны разумеюць сваю будучыню, і ніхто з іх не хоча, з тых перадавых людзей, я маю на ўвазе, не бачыць сваю будучыню побач з Масквой. Гэта пакуль толькі авангард. Многія гэтыя людзі з Інгрыі, там все, яны знаходзяцца ў эміграцыі. Але важна то, што ёсць ідэя, якая запалівае сэрцы, якая справядлівая, якая арыентавана на свабоду, на волю, на адраджэнне гэтых народаў. І пакуль гэтых людзей мала, іх мала, але іх будзе болей, калі гэтыя ідэі будуць працягвацца. Што трэба рабіць усім нам? Трэба ў першую чаргу займацца асветніцтвам сваіх людзей. Бо пакуль нема самаідэнтыфікацыі, пакуль людзі, скажем, з той Мордовіі думаюць, што яны рускія, нічога не будзе. Трэба, каб людзі разумелі, да якой нацыі, да якого народа, да якой культуры не адносяцца. І павінна быць асветніцкая работа. Вот того авангарду, які зараз ёсць, які за мяжой, які часткова прысутнічае тут, гэта трэба рабіць абавязкова, каб была наша агульная вольная будучыня і каб знік гэты мордар. Другое, трэба адраджаць свае нацыянальныя мовы. Гэта тады, калі будзе самаідэнтыфікацыя, калі людзі будуць разумець, што мы ёсць чувашы, што мы ёсць башкіры, гэта наша краіна, гэта наша культура, тады будзе і адраджацца мова. І трэцяе, што вельмі важна,
трэба захоўваць сваю тэрыторыю. Трэба жыць кампактна на сваей зямлі. Расейцы рабілі тое, што яны стараліся праз эканоміку, праз савецкую армію распаўсюдзіць людзей па ўсей імперыі, каб яны не жылі на месцы. І ёсць некаторыя краіны, дзе карэннага народа засталося толькі 30%, але гэта нічога не значыць, адраджэнне магчымае. Так вот, трэба таксама берагчы сваю мову, сваю ідэнтыфікацыю і сваю тэрыторыю. І чацвёртае, вельмі важна, павінна быць салідарнасць. Мы ўсе павінны разумець, што ў нас агульны вораг, што ў нас агульная задача. Перед нами стоит новая вольная Европа, новая вольная усходняя Европа. Это мы с вами. Это Новгородская республика, это Смоленская, это Беларусь, это Украина, это Прибалтика. Вот это новая вольная усходняя Европа. И за это треба змагаться. Думаю, что это будет. Потому что мы зараз переживаем такой час, які ёсць такія магчымасці, і мы бачым людзей, якія гэта разумеюць, і гэтых людзей большая, і урэшце рэшт перамога будзе за намі. Мы убачым вольныя народы, вольную Европу, салідарнае жыццё, і яно будзе без імперіі, яно будзе без гэтых страшных войнаў, без геноцида, без рэпрэсій. Давайте за это змагаться, давайте разом про это памятать, давайте не спыняться и не бояться, что нас покуль мало. Это ничего не значит. Великая идея, коли яна ёсць, спочатку яна падтрымліваецца невялікай колькасцю людей, а потом, коли робится великая праца, яна абымае ўсіх. И так будет. Хай же наша идея воли, свободы, солидарности вольных народов обыме нас усіх и приведет до перемоги. Живе Беларусь, живе вольная новая Европа.